Усім прывітанне! Сёння прыгатуем дранікі. Традыцыйныя беларускія дранікі запазычаныя з нямецкай кухні, таму спрадвечна беларускай стравай дранікі назваць, напэўна, нельга. У 1830 годзе кулінар Ян Шытлер апублікаваў рэцэпт гэтай стравы ў кнізе «Кухар добра навучаны». Назва дранікі паходзіць ад беларускага слова «драць», што азначае «церець». Гэты рэцэпт палюбіўся беларусам, украінцам і палякам. Аднак беларускі варыянт стаў асабліва папулярным дзякуючы мясцовай бульбе, якая багатая крахмалам. Таму ў класічным рэцэпце не выкарыстоўваюцца яйкі і мука. Цікава, што ў 2002 годзе дранікі былі прызнаныя нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю Беларусі. Паехалі, але да пачатку падпішыся. Бульбу пачысціць, вымыць і нацерці. Прыбраць лішнюю вадкасць, дадаць трохі солі і ўсё добра змяшаць. Раней патэльні былі чыгуннымі, а смажылі дранікі ў печы, таму калі вы хочаце ўжо зусім тыя самыя дранікі, то і гэтыя ўмовы павінны быць выкананыя. Смажыць дранікі трэба да гатоўнасці, пакуль не з'явіцца храбуская скарыначка. Падаваць можна з зелянінай, смятанай або з мачанкай. Дакладная грамоўка ў маім тэлеграм-канале. Спасылка ў шапцы профілю. Подписывайтесь, ставьте подобайки, пишите комментарии и смачно есці.